Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Такі раптоўны вечаровы прамы эфір. Зміцер Лукашук для вас працуе ў студыі, і ад сёння мы пачынаем праграму з такім жартоўнай назвай «Пытаннічкі». Гэта шчырая размова з кандыдатамі ў прэзідэнты на выбарах 2020 года. Назва можа быць і жартаўлівая, але мы паспрабуем, каб нашыя пытаннічкі сапраўды былі вострыя і шчыра на іх адказвалі нашыя госці. У першым выпуску праграмы наш першы госць адкрывае гэтую цыкл перадач праграм сустарчыня грамадскага аб'яднання «Гавары праўду», кандыдат у прэзідэнты Андрэй Дмітрыеў. Добрый дзень, Андрэй. Прывітанне. Андрэй, ты-то ведаеш, адкуль пайшло гэта і слова само, мем гэтыя пытаннічкі, і у мяне такое адчуванне, што за часы нашых эфіраў, размоваў я столькі такіх гадкіх пытаннічкаў табе паназадаваў, што нават і не ведаю, ці засталіся такія пытанні, якія цябе выклікалі б, я не ведаю, там злосць, абурэнне, нежаданне больш са мной ніколі гаварыць. Вот ёсць такія тэмы? Па-першае, добра, што ты разумееш, што ты задаеш гадкія пытанні. Работа ў мяне такая. Ведаеш, гадкія складаныя гэта розныя пытанні. Вось. Я не баюся пытанняў, заўсёды прыходжу, заўсёды адказваю. Разумею, што, можа, часам мае адказы могуць не падабацца камусьці. Але мне падаецца, што калі ідзеш у палітыку, то странна баяцца ці нават скардзіцца, ці абіжацца на складаныя пытанні. Ты ідзеш, і я іду в палітыку для того, каб вырашаць складаныя пытанні. Тым не менш, вось, усё ж такі, я ведаю, што ёсць тыя людзі, якія да гэтага часу, там, скажем, дрэнна да цябе ставяцца. Можа быць, нават тыя ёсць, нават палітыкі, хаця у палітыкаў так прынята, што можна там руку паціснуць, усміхнуцца, а за спіной сказаць якое-небудзь дрэннае слово. Можа быць, нават ёсць такія, которые і руку не падаюць, нягледзячы, што палітыкі. А вот у цябе, для цябе ёсць такія людзі? Найперш, я так ніколі не раблю. Там, каб руку паціснуць, за спіной нешта сказаць. Калі я з нечым не згодны, я просто кажу, што я з гэтым не згодны, і абасноўваю сваю пазіцыю і разлічваю на такія самыя паводзіны ад іншых. Па-другое, я заўсёды, ведаеш, часам вось чую, што пра мяне кажуць, і часам хочацца так адказаць рэзка, але заўсёды асаджаю сябе, бо я лічу, што гэтага і так зашмат. І што насамрэч сёння час, калі трэба не ворагаў шукаць сярод сябе, народ, нават калі мы ў нечым розныя, а наадварот ісці шляхам вось гэтай салідарнасці, ісці шляхам паразумення, шляхам прыняцця, бо інакш у нас няма шансаў абраць новага прэзідэнта. Добра, ты-то чалавек вопытны, мала таго, што палітык, так чалавек вопытны і чалавек, які настроіў сябе, можа быць, на тое, што не варта звяртаць увагі на ўсё, ці там, скажем, заганяцца усімі тымі там дзесьці брыдкімі словамі, якія там ці думкамі ў адносінах да цябе. Але ты ж не адзін. Вот ёсць жонка, якая таксама чуе, што пра цябе гавораць. Ёсць дзеці, да якіх таксама, можа быць, даходзяць чуткі. І вот у цябе няма вот как бы думкі там, ладно я, а вот ім за што? Я магу сказаць, скажу шчыра, не могу сказаць, для мяне гэта там не даходзіць да мяне. Часам гэта чапляе, канешне, просто па-чалавечы, што ты чытаеш і думаеш, што вы пішаце? Просто, гэта не тое, што там кудысьці ўнутры пранікае, менавіта таму, што ёсць жонка, ёсць дзеці, ёсць сябры, ёсць паплечнікі, якія побач, якія падтрымоўваюць. Я думаю, што кожны з нас быў у гэтай сітуацыі, калі ты звяртаешся па дапамогу да людзей блізкіх да цябе, і кажуць, ай, забей, все нормально. Вось, і ты так думаеш, і праўда, і ладно. Таму тут наоборот прасцей. Жонка злуецца, калі нешта часам чытае, кажа, навошта табе гэта ўсё патрэбна, ты тут робіш... Ты займіся бізнесам нармальным, а не ў гэтым. Часам і так, канешне, бывае. Хаця яна падтрымлівае, але
ну, як бы па-чалавечы я, конечно, цалкам разумею, да? Вось. Але яна падтрымлівае, і я б не здолеў весці кампанію зараз без ейнай падтрымкі. Нават просто простое, што яна там взяла цалкам на сябе дом, дзяцей, газон, да, і майго зараз удзелу мінімум. Ну, я просто ёй вельмі ўдзячны за гэта, за такую сапраўдную падтрымку, яна сапраўдны сябра для мяне. Ну вось нарэшце ты кандыдат у прэзідэнты. Дарэчы, корачку з сабой носіш пастаянна? Да, ношу. Дзесьці ёсць там ляжыць. Вот грэе душу, да? Ну, не сэрцам, дзесьці ў заплечніку ляжыць, так. Ну, але от глядзі, ты-то вельмі даўно ўжо ў палітыцы. Я памятаю цябе яшчэ па аб'яднанай грамадзянскай партыі, потым ужо колькі гадоў гавары праўду. 10. Да, 10 гадоў, дзе вот ты так вот паступова па этой, калі можна так сказаць, кар'ернай лесвіцы апазіцыйнага палітычнага руху падымаўся. І вось нарэшце кандыдат у прэзідэнты. Мэта дасягнутая? То есть зараз ты можаш паўсюль гаварыць не толькі там сустаршыня грамадзянскай кампаніі гавары праўду, але і потым можаш паўсюль будеш пісаць экс-кандыдат у прэзідэнты. Ну, для мяне, дарэчы, сустаршыня арганізацыі, якая зарэгістравана, якую мы здолелі разам з сотнямі людзей дамагчыся рэгістрацыі за 7 год, там 7 з'ездаў. Я лічу, што гэта вялікае дасягненне ў Беларусі. І вельмі ганаруся гэтым. Што тычыцца кандыдату прэзідэнты, то, ведаеш, яно нейкае, гэта кандыдацтва, у гэтых варунках, якія сёння, ну, нейкая непоўная насамрэч. Гэта, па-першае, не мэта, да, мэта гэта абраць новага прэзідэнта, як я ўжо сказаў, і вызваліць палітзняволеных і правесці нармальныя выбары ў Беларусі, свабодныя выбары, і я для гэтага сёння іду. Але я не магу сказаць, што вось я калі адчыніў вось гэтае пасведчанне, там яно называецца, я вось адчуў там, ведаеш, што вось яно, да, бо я адчыніў пасведчанне, у якім ёсць маё імя, але я не магу не зважаць, я думаю, праз маю прамову ў ЦВК гэта зразумела, на тое, што адбываецца навокал. Калі б я атрымоўваў пасведчанне, дзе ёсць сапраўдная барацьба, дзе ёсць сапраўдная чэсная канкурэнцыя, да, дзе ёсць там прыхільнікі, дзе ёсць тыя, хто не падтрымлівае, нармальная палітыка. Да, я думаю, што я б гэта да гэтага па-іншаму ставіўся. Зараз я гэта бачу выключна як магчымасць, як, ведаеш, такую апору, на якой я магу дамагацца новага прэзідэнта для Беларусі, свабодных выбараў і свабоды для палітвязняў, дамагацца праз кампанію салідарнасці, рабіць яе. Сапраўды, вот ты верыш зараз у гэтыя словы, што ты кажаш? Не, я разумею, што это можа быць, што это можа быць вот, ну, такая як мара, як такая вот, як ружовыя адзінарогі ў аблоках, вот, да, вот, каб вот так вот было. Але калі паглядзець на рэчаіснасць, вот гэта ўсё магчыма ў нашай рэчаіснасці, ў нашай кампаніі, калі вот у нашай краіне, калі вот падчас нават гэтай кампаніі было здзейснена столькі парушэнняў, што как бы гаварыць пра тое, што вот я тут дамагуся, ну вот наіўна, прынамсі. Ну не проста я, да, ведаеш, можа, калі б як казаў я, і гэта быў толькі я, можа, конечно, гэта, але ведаеш, чым больш гэтых парушэнняў і чым больш у адказ людской солідарнасці, ну зараз вось у 2 кроках ад нас з табой стаіць чэрга, ці стаяла там, ведаю, у 1000 чалавек, каб падаваць скаргі. Да, мы разумеем, што гэта пратэст. Я сам зараз прайшоў ад 0 кіламетра да главпаштамту, раздаваў, мы зрабілі паштоўкі адмысловыя, да, людзі бралі, каб падтрымаць палітзняволеных, мы давалі адрэсу, каб напісаць гэтыя словы. Я збіраюся ехаць ад горада да горада, прамаўляючы тое, што казаў па ЦВК, і кажучы праўду, як сёння жывуць людзі. І ведаеш, чым больш я сустракаю людзей, тым больш я ўпэўнены, што так, можа, сёння большасці ні ў кога няма з палітыкаў, але тое, што большасць беларусаў хоча сапраўды новага прэзідэнта, я ўпэўнены. Як гэта адбудзецца, колькі гэта зойме? Не ведаю, зараз у нас ёсць дата, 9 жніўня. Так, мы робім усё да гэтай даты. Я бачу неверагоднае жаданне ў беларусаў мірна, гэта вельмі важна, дарэчы, што б там не казала ўлада, мірна змяніць уладу і пайсці далей. Не разбурыць краіну, як тут кажа гаспадар Александр Егорович, да, што
Вось все вы хочаце разбурыць краіну там, да не хочам мы нічога разбурыць. Наадварот, мы не хочам адсюль з'язджаць. Ну, вы кажаце, мирно хочам добиться зменаў. Александр Григорьевич, якого ты только что прыгадаў, уже он сказал, я им краіну не отдам. Ну, так про якія змены казаць? Я думаю, так кожны аўтарытарны чалавек, диктатор, ён так кожны кажа. Але часы мяняюцца. Мяняюцца людзі, мяняюцца прэзідэнты. Ну, можа быць, за некалькі гадзінаў да нашай вось гэтай сустрэчы, гэтай размовы я размаўляў у прамым эфіры з Зяноном Станіславовичем Пазняком. Ну, безумоўна, усе кандыдаты альбо рука Крымля прэтэндэнты, альбо спойлеры. Вось скажы мне ўсё ж такі, я разумею, што ты мне скажешь, что ты и не рука Кремля, и не спойлер, это зразумела, что еще чакаць от палітыка, але мне тут з гэтай нагоды вот іншае. Ты зараз прыгадаў прамову сваю у ЦВК падчас уручэння гэтага пасведчання. Смелая прамова. Адкуль такая смеласць? Бо трываць болей немагчыма. Бо гэта... Ты забыўся 2010 год? Нет, наадварот. Фінгал пад вокам, з якім ты тады быў па тэлебачанні, забыўся это ўсё, смелы стаў? Гэта, канешне, я вельмі добра памятаю і заўсёды кажу, што праз той досвед я сёння заўсёды думаю, як зрабіць так, каб ніхто не трапіў у тую сітуацыю, якую я тады трапіў. Да? Бо і гэты фінгал, і тое відэо, якое зроблена ўсе за КДБ, я нагадаю, да? І ўсе гэтыя сітуацыі, яны жудасныя. І таму, дарэчы, я сапраўды адчуваю велізарную салідарнасць з усімі, хто зараз там апынуўся, і нават калі мы палітычна там ні ў чым не сходзімся, да? Але для мяне тое, што зараз адбываецца з Сергеем Ціхановскім, напрыклад, гэта проста пытка, ці як па-беларуску, выбачай, пытка, да? Забыўся слова па-беларуску, да? Вось, ну, пытка, я думаю, все, да, гэта просто так, ну, так немагчыма з чалавека, да чалавека ставіцца, які нічога, які просто выказваў пазіцыю, паказваў, як людзі жывуць. І мне падаецца, што та рэакцыя, якую ты бачыў, я думаю, мы ўсе бачылі на мою прамову, яна была пра тое, што так думаюць вельмі шмат людзей, як я сказаў, як яны адчуваюць. Бо тое, што я сказаў, гэта тое, што казалі мне людзі. І ведаеш, часам ты іх чуеш, як яны гэта кажуць, так проста, без усялякіх там пафасу, але ад гэтага выць проста хочацца, насамрэч. І мне падаецца, гэта не пра смеласць, гэта пра разуменне, што калі гэта зараз не сказаць, то навошта ўвогуле там ісці ў прэзідэнты, і ты ўсе высокія словы нічога не варты. А ці не больш такім бы, можа быць, паказальным ці такім, ну, прынамсі, як кажуць, для тэлевізійнай карцінкі быў бы жэст, ты ўзяў бы гэта вот пасведчанне кандыдата ў прэзідэнты, сказаў сваю прамову, а закончыў так, так што заберыце, Лідія Михайловна, сваё пасведчанне сабе назад. Яно мне не трэба, я бачу, што гэта ўсё марна і здзек. Ну, яна б мне сказала, дзякуй, Андрэй. Дзякуй, што робіш, як мы хочам. Каб гэтыя выбары былі проста незаўважным пераназначэннем Александра Лукашенка на новую пяцігодку. І я не згодны з табою, што гэта марна, да я не бачу, што гэта марна. Я бачу людзей, якія кажуць, што яны хочуць мяняць, яны гатовыя рабіць, яны гатовыя рабіць учынкі, яны гатовыя казаць. Зміцер, ты, я думаю, як ніхто разумееш, як гэта незвычайна для Беларусі. Калі людзі, якія ўвогуле ніколі не цікавіліся палітыкай, заўсёды як бы у іх ці было нарэшце ўсё добра, ці проста яны неяк па-свойму выкручваліся, раптам пачынаюць прыходзіць і казаць «всё». Трэба мяняць, мы гатовы там, неважна, паставіць подпіс, встаць у чэргу, сказаць нешта ў соцсетках, прыйсці дапамагчы проста грашыма ці там, не ведаю, чым там прыносяць і офіс, і ўсё што заўгодна прывозяць, і мёд, і кажуць, чым можам, так? Вось, але я не бачу, што гэта марна, я наадварот адчуваю велізарную, ну, проста адказнасць за тыя рэчы, якія мы зараз робім. І мне б хацелася, каб людзі не махнулі рукой, каб не впалі ў гэтую дэпрэсію. І мне хацелася, каб людзі не азлобіліся адзін на аднаго, каб яны адчулі, што сёння яны як ніколі
як ніколі сапраўды могуць адчуваць сабе з грамадствам. І гэта дарогу каштуе. Дарэчы, пра грамадства і пра тое, што грамадства нібыта прачынаецца. Да, мы глядзім, што адбываецца ў Фейсбуку, вот гэтыя карцінкі, спрэчкі там, і ўсё астатняе. Мы можам выйсці на цэнтральную вуліцу Мінска там увечары там дзе-небудзь, ці зараз вон да ЦВК, дзе чарга стаіць, і падумаць: о, а я зараз, ведаеш, прыгадываю інтэрв'ю сваё з Віктарам Бабарыкам яшчэ да таго, як ён заявіў пра свой намер браць удзел у прэзідэнцкай кампаніі. Просто як вот з кіраўніком правлення Белгазпромбанка мы гаварылі пра эканоміку, пра ўсё такое, і закранулі тэму грамадства, і закранулі тэму вось гэтага валанцёрскага руху. Тады толькі пачынаўся ковід, усё гэта дапамога лекарам, увогуле ўсё. І ён кажа: вот пачынаецца грамадства, вот мы зараз пра гэта кажам, ўсё такое, але паглядзіце, колькі людзей ад усяго насельніцтва Беларусі бярэ ўдзел у гэтым валанцёрскім руху. У лепшым выпадку там 2% на ўсю краіну, ад усяго там амаль 10 мільёнаў людзей. Вот нам падаецца, што шмат, вот так усё. Так і тут зараз з гэтым мы-то бачым, што нібыта такі уздым, рух, а калі вот рэальна паглядзець на адносна ўсёй колькасці Беларусі, ну колькі гэта? Вот хто выходзіць на вуліцы, хто становіцца ў чэргі. Нават, калі ўзяць усіх тых, хто падпісаўся за вылучэнне кандыдатаў. 1 мільён у лепшым выпадку. І гэта дакладна больш, чым 2%, правда? Это 2%, но это не больш 10. Гэта дакладна больш, чым 2%. І сам Бабарыка, і, канешне, як мы ўжо бачым зараз, пайшоў у палітыку вельмі знаёмымі поглядамі. І зразумела, што ён, я думаю, не вельмі добра ўвогуле разумеў, што ён робіць. І, можа, і нават пераацэньваў свае магчымасці тут і свае, здольнасці. Але дакладна, што яго падтрымала і ўвогуле, як людзі падпісваліся за ўсіх супраць аднаго, і гэта было значна больш, чым 2%. Таму я думаю, што сёння трэба не спыняцца, а наадварот казаць людзям: знаходзьце свае магчымасці выказаць салідарнасць рознымі крокамі, бяспечнымі крокамі для вас, для вашай сям'і, але не маўчыце. Прыходзьце ў пікеты да зарэгістраваных кандыдатаў, ставце подпісы за вызваленне палізняволеных і чэсныя выбары, галасуйце 9 жніўня, ідзіце назіральнікамі, там, не ведаю, ездзіце на роварах, неважна, паказвайце, што вы ёсць. Бо шмат хто з людзей, яны просто можа лічыць, што яны адны вось такія, што сапраўды можа не большасць. Але я яшчэ раз падкрэслю, большасць беларусаў хоча абраць новага прэзідэнта. Беларусі патрэбен новы прэзідэнт, калі мы не хочам страціць наступныя 5 год, не хочам з'язджаць па працу ці жыць за мяжу. І мне падаецца, што паўсталі людзі сёння, і гэта, дарэчы, нешта новае. Гэта з 10-м годам нельга параўнаць. Ведаеш што? Гэта ўпершыню, калі беларусы, звычайныя беларусы, я скажу не пра такіх адукаваных, як ты, Зміцер, не пра такіх багатых, як Бабарыка. Скажу, не такіх багатых, як я. Але звычайныя беларусы ж прыходзяць, і што яны кажуць? Што мы хочам новага прэзідэнта, і далей яны кажуць не толькі пра эканамічныя там нейкія чыннікі, яны кажуць, бо нас дастала прыніжэнне. Вось прыніжэнне, пастаянная хлусня, пастаяннае хамства і пастаянныя абразы. Гэта нешта такое унутранае, такое глыбіннае ў беларусах, што я лічу, што нельга не паважаць, а калі мы гэта паважаем, мы павінны гэта падтрымліваць. Але ці закранула вось гэтае нежаданне чуць там нейкія знявагі, стаўленне зняважлівае, не такіх вот людзей, якія зараз стаяць там, скажем, где-то ў чарзе, якіх, як пішуць нам у каментарах, ужо грузяць на Мяснікова просто в аўтазакі, але вот звычайныя рабочыя на мазе, на трактарным заводзе, іх дастала. Вот я ўзгадаў Пазняка, і ён казаў, вот калі гэтыя людзі прачнуцца, абурацца, выйдуць, тады ў краіне нешта змены. Ну а выходзяць зараз там хіпстеры, айцішнікі, там сярэдні буржуазны клас моладзі, прычым пераважна там 20, там 30 гадоў.
А астатнія? Пазняк, як і Лукашенко, жыве сваімі марамі аб мінулым. Яны памятаюць 90-е гады пасля распаду Савецкага Саюза, як выходзілі пачатак зусім 90-х гэтыя працоўныя, да, і яны вось толькі на іх і як бы разлічваць, бо гэта той досвед, які іх быў. Але краіна за гэтыя 26 год неверагодна змянілася. Мы змяніліся з табой. Прынамсі пасталелі. І казаць сёння, што вось там ёсць нейкія абстрактныя працоўныя, якіх ну, трэба чакаць, а вось гэта не сапраўдныя, нерэальныя людзі, нельга. Я учора сказаў пра мову, там не ведаю, можа гэта было 12 часоў, 12 гадзінаў, да? А праз 4 гадзіны, я калі ішоў тут па праспекце в метро, людзі падходзілі і казалі дзякуй. І гэта былі цалкам звычайныя людзі. Просто звычайна неверагодная хуткасць распастранення інфармацыі і неверагодная салідарнасць з боку людзей. Можа, не все зараз гатовыя выходзіць. Не трэба па гэтым вымяраць. Але і не трэба чакаць міфічных людзей. Беларусы, як я ўжо сказаў, гатовыя да новага прэзідэнта. Яны знойдуць магчымасць гэта выказаць, я ў гэтым упэўнены. І я ўпэўнены, што закранула гэта сёння абсалютную большасць. Просто кожны па-рознаму гэта выказвае. Прыйдзе момант, гэта выкажуць усе, і 9 жніўня гэта для мяне той момант, калі гэта трэба будзе зрабіць. Таму не, я з табой не з табой, выбачай, дзядзька, а з Пазняком не згодны. Трэба забывацца і яму, і Лукашэнкі. Ну, то есть ім трэба просто час мемуараў прыйшоў пісаць. А Беларусь трэба ўспрымаць такой, якая яна ёсць сёння, дзе, як ты кажаш, хіпстеры, айцішнікі, просто моладзь. Што такое моладзь? Гэта людзі да 35 год. Ты гэта не меншасць. Гэта людзі, якія працуюць, якія плацяць падаткі, на якіх трымаецца эканоміка, якія адчыняюць новыя бізнесы. І я хацеў, каб яны не з'язджалі з Беларусі, а заставаліся тут. Я думаю, што іх немало. Дакладна. Давай вернемся да перыяда збора подпісаў. Ты прыгадаў пра тыя чэргі, якія стаялі да намётаў, дзе збіралі подпісы. Я выязджаў, да прыкладу, адмыслова паглядзець на ўвесь гэты працэс, на Камароўку, дзе сапраўды стаялі вялізныя чэргі. І я прыязджаў некалькі разоў, стаяў намёт Ціханаўскай, Бабарыка, Цапкала, крыху ў боку Чэрачня. Тваіх я не бачыў зборшчыкаў. Конечно, я ведаю, што яны былі. Я не кажу, што ты там нічога не рабіў. Яны былі. Але чэргаў да тваіх зборшчыкаў я не бачыў. Я бачыў інфармацыю такую, знаеш, са здзекам, што Дмітрыеў прыехаў у нейкі там рэгіён, нейкі горад, сабраў пікет, а ніхто не прыйшоў да яго на сустрэчу там на прыступках нейкага універмага там ці дзе-то там што-то такое. Так сыходзячы з гэтага, 100 000 все-таки вельмі сур'ёзная лічба. Я разумею, што ты чалавек вопытны, што ў цябе напрацаваная ўжо база, кантакты, там людзі, якія рабілі, але ўсё адно вельмі цяжка гэта сабраць. Да мяне зараз там прыходзіць там нейкая такая інсайдерская інфармацыя, а вось той там купіў сабе столькі подпісаў, а таму там столькі прынеслі там, а яму прынеслі, а той не купіў. Ты сколько купіў? Нічога не пакупаў. Безумоўна, гэта не было просты збор подпісаў, да? Ну і паглядзьце, мы сабралі 107 000, маючы другую па памерах сярод альтэрнатыўных кандыдатаў ініцыятыўную групу. Мы адзіная апазіцыйная арганізацыя, якая 3-й раз запар мае кандыдата ў прэзідэнты, адзіная, ніхто гэтага не рабіў да нас, так? То бок дасведчаная каманда, і мы, нават былі... Гайдукевіч, он пастаянна. Што параўноўваць? Гайдукевіч — гэта прагрэсіўная частка Белай Русі, да? Таму мы бачым, што мы сабралі гэтыя 107 000, і, канешне, пры тым, што яшчэ ж беларусы падпісваліся за ўсіх супраць аднаго. І, канешне, гэта было складана, бо мы ўсё роўна зрабілі стаўку на правераны, на намі адпрацаваны гэты метад ад дзвярэй да дзвярэй праз гэтую сістэму дастаўкі піцы, калі людзі замаўлялі гэтыя подпісы. І давай будзем шчырымі. Гэта першая кампанія і нечакана для ўсіх. Калі вы сапраўды сабралі 100 000 подпісаў.
Зміцер, не атрымаецца. Гэта першая... Ну, паспрабаваць павінен быў. Малайчынка. Гэта першая кампанія, калі в пікетах можна было сабраць 100 000. Першае, ну просто дагэтуль такога ніколі не было. І мы на гэта, безумоўна, не разлічвалі, і часткова і не былі падрыхтаваныя да гэтага, то бок просто не былі гатовы і з фінансавых чыннікаў, і просто тэхнічна, і ўжо як бы кампанію не перапішаш, все ж таки гэта сістэма. Вось, калі там людзі абтэлефаноўвалі па рэгіёнах, ездзілі кур'ерамі, збіралі гэтыя подпісы. Таму я б сёння сказаў так. Не трэба зараз казаць там, а вот сабраў, не сабраў, бо я разумею, адкуль гэта ідзе. Бо калі ты бачыш, якое беззаконне ладзіцца ўладай з подпісамі бабарыкі і цапкалы, ну гэта выклікае просто злобу, і тебе хочаш сказаць, што так, вот, калі так, а з тымі там на тым дакідваюць, ці там, да, яны сабралі, гэта просто вызывае абурэнне. Але я хочу сказаць, не забывайце, хто сёння крадзе подпісы, не забывайце, хто можа скрасці нашы галасы, і не забывайце, каму не патрэбныя выбары, не патрэбныя сумленныя выбары. Гэта не я, гэта не іншыя альтэрнатыўныя кандыдаты. Гэта сёння ўлада. А мы якраз такі ідзем з мэтай, каб абараніць людзей ад гэтага прыніжэння, у якім яны жывуць, і абраць новага прэзідэнта і пайсці далей Беларусі. Вот, ну, прыгожыя словы, ну вот выбачай мне мой скептыцызм, але ўсё ж таки, каб абараніць людзей, як абараніць людзей, каб абраць прэзідэнта. Ну вот сапраўды ты верыш, што вот на гэтых выбарах абярэцца прэзідэнт, і што сапраўды ў нас пры нашым аўтарытарызме будзе, ну, прынамсі, наступны прэзідэнт сапраўды абраны, а не прызначаны пераемнік? Я скажу тебе, во што я веру. Ну, найперш, каб абараніць людзей, я лічу, што праз салідарнасць і публічнасць іх можна сапраўды абараняць. І тое, што зараз адбываецца, калі людзі паказваюць гэтую салідарнасць, да, калі яны шчырыя ў гэтым, я лічу, што да, мы гэтым абараняем людзей. Бо ўлада разумее, што ўсё ж такі, ну, што яна не можа зрабіць ўсё в потай, да, як бы, і все прамаўчаць. Не прамаўчаць, гэта важна. Важна казаць праўду аб тым, як мы жывем. Мы сёння кажам людзі, прыходзьце да нас у пікеты, кажыце на камеру, мы будзем гэта паказваць, кажыце нам пра вашыя пытанні, давайце падымаць, давайце завалім іх праўдай аб тым, такое насамрэч жыццё ў Беларусі. Што тычыцца, во што я веру, якім там ці мы абярэм прэзідэнта на гэтых выбарах, я лічу, што мы павінны зрабіць усё, каб дамагчыся сумленных выбараў, і тады гэта і праз гэтыя выбары, лічу, што мы гэта можам зрабіць. Калі мы даможамся, што на кожным участку для галасавання будзе мінімум 2 назіральнікі, то бок гэта стане сапраўды нацыянальнай акцыяй змагання за сумленныя выбары, мірныя, законнай. Я лічу, што мы можам, ну, просто перавярнуць гэтую карцінку, якая сёння ёсць. І мне падаецца, што, разумеючы твой скептыцызм, і уж павер, у мяне яго яшчэ больш, бо я ўнутры працэса сапраўды, як ты заўважыў, не першы дзень, да, не там успрымаюся ў розавых танах, як кажуць, але я лічу, што гэтым разам грамадства гатовае зрабіць наступны крок, змагацца за свой голас законнымі мірнымі метадамі. І такія метады ёсць, мы іх будзем выкарыстоўваць і зробім усё, каб гэтыя выбары былі сумленнымі. А да чаго гэта прывядзе? Як потым абярэцца новы прэзідэнт? Гэта мы пабачым. Я ўжо казаў у ЦВК, я іду не каб стаць прэзідэнтам. Я іду, каб дамагчыся выбараў, на якіх людзі змогуць абраць і прэзідэнта, і парламент сабе. Вось ты кажаш пра законнасць, пра тое, што трэба там законнымі метадамі ўсё вырашаць, і законнымі метадамі мы паступова да ўсяго даможамся. Тым не менш, мы маем как бы канстытуцыю, паводле якой мы маем права на мірныя сходы. Мы маем той жа самы крымінальны кодекс, дзе ёсць артыкул, хаця б вот для мяне блізка 198, які прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі за перашкоду працы журналістаў. А што мы бачым?
затрыманні. Мы толькі што вот я читаю тое, што адбываецца зараз. Паштамп закрылі на гадзіну раней, людзей, якія стаялі ў чарзе не на несанкцыянаванай акцыі, а ў чарзе ў цэнтр выбаркам, забіраюць аўтазакі. Пра якія законнасці, па якія правы, пра якія канстытуцыі, крымінальны кодекс і ўсё астатняе можна гаварыць і на што спадзявацца. А як ты сабе бачыш, Зміцер, барацьбу за права? Ввогуле, як ты гэта сабе бачыш тады? Да, яна ідзе праз такія чыннікі, яна ідзе праз такія рэчы, калі ты змагаешься, табе перашкаджаюць, калі ты знаходзіш новыя формы, табе перашкаджаюць. Да, гэта не проста сітуацыя, дзе, ведаеце, нашыя бацькі ці нашыя дзяды як бы здабылі там канстытуцыю, здабылі правы і ўсё гэта працуе. Не, мы сёння жывем у іншых варунках. Мы сёння павінны, тым ліку праз нашыя дзеянні паказваць людзям і грамадству, вось гэта не працуе. Вось у вас заробак то 500 рублёў, а не 500 доляраў, як вам абяцалі. Таму што вось гэта зараз не працуе, потому што вы не можете выказвацца, потому што у вас няма права абіраць будучыню, потому што у вас забіраюць права нават на тое, каб адстаиваць свае базавыя правы і пасадзілі на кароткатэрміновыя кантракты і могуць выкінуць у любы момант. Таму да, у нас краіна, якая жыве зараз у беззаконні, але менавіта з гэтым жа мы і змагаемся і ў чэргах, і ў пікетах, і ў зборы подпісаў, і праз тое, што мы ідзем на выбары. Мы ўжо прыгадвалі твою смелую прамову ў ЦВК, за якую табе, па тваіх словах, вот, дзякавалі проста мінакі на вуліцах Мінска. Вот раптам такі смелы Андрэй Дзмітрыеў. І чым далей, уявім сабе, тым больш смялейшы, тым больш рэзкі, тым больш крытычны ў адносінах да ўлады ён становіцца. Я прыгадываю тыя ж самыя размовы з тым жа самым Бабарыкам, калі, я думаю, што не толькі я, а іншыя журналісты, але канкрэтна я ў яго пытаўся: вы не баіцеся, што ўвесь гэты ваш удзел у выбарчай кампаніі скончыцца амерыканкай? Ён казаў: да вы што, я ж нічога не раблю, ўсё па законе. А потым у Ціхановскага 900 000 знайшлі, а потым у Бабарыкі схемы знайшлі. І от прыходзяць да Дзмітрыева, потому што ён стаў вельмі смелым і рэзкім. І знаходзяць пад канапай, ну, можа, не 900, можа, у тебя там троху меней, а можа і болей, я не ведаю. І там аказваецца, што ты там круціў нейкія схемы сумесныя, не ведаю з кем, там, з Навальным, там, ці яшчэ з кім-небудзь там. Кажуць, дом канфіскуем, вот амерыканка, дзе ты там уже і так ўсё ведаеш, камера знаёмая ёй, за табой вот трымалі. І што? Калі знойдуць грошы пад канапай, вось тут сапраўды жонка рассердзіцца, я думаю, скажа. Это больш страшна, чым амерыканка? Скажаць, ага, заначка, вось яна. Ну, я, канешне, якраз такі бачу такі сцэнар, і не хацеў бы, каб ён са мной адбыўся як нармальны чалавек. Каб ён адбыўся з маімі блізкімі, з маімі паплечнікамі. І, канешне, я думаю над кожным крокам, канешне, я думаю над тым, як і што мы робім. Зараз мы маем 3 тыдні афіцыйнай агітацыі, мы будзем выкарыстоўваць цалкам законныя механізмы, да, і для таго, каб гэта рабіць. Мне падаецца, што у сітуацыі з Бабарыкам і Ціхановскім тут ёсць яшчэ адзін страх. Ён асабісты ад Лукашэнкі, да? Ён сапраўды паверыў, што яны і Цапкала, я думаю, звязаны з пэўным чынам з Масквой, да? І што яна вось гуляе такім чынам праз іх у гульню у Беларусі. І, ну, таму ёсць такая, у тым ліку такая жорсткая рэакцыя. Тут калі яшчэ і папёрла, як бы, да, папулярнасць, вядомасць, тут як бы ўсё разам склалася. Але негледзячы на ўсе гэтыя перасцярогі, пра якія ты кажаш, якія я цалкам разумею, мне ўсё ж такі падаецца, што калі не ісці на выбары, каб казаць праўду, выбачайце за пафаснасць, але гэта сапраўды так, то тады трэба было там падтрымаць іншага кандыдата, таго ж Бабарыку, ці таго ж Цапкалу, ці там каго іншага, ну і проста адседзецца. Мы вырашылі не адседжвацца. Таму мы кажам тое, што мы, тое, во што мы верым. Але давай будзем таксама шчырымі. Вся розніца в маёй учорашняй прамове толькі ў тым, што яе заўважылі. Калі вы адматаеце назад шмат чаго, што я казаў ужо не першы дзень, нават не першыя месяцы да выбараў,
я не змяніўся. Я не змяніўся, я казаў гэта ўсё часам менш рэзка, да, там бо умовы былі іншыя і я бачу пэўныя магчымасці як бы часам больш рэзка, але в прынцыпе я ўсё гэта казаў увесь гэты час, колькі я ў палітыкі. Гэта ўсё тое, во што я веру, ўсё тое, чаму я займаюся палітыкай. І проста гэтым разам прыйшоў момант, калі людзі пачулі, і я ім за гэта вельмі ўдзячны. Ну, тут ёсць розніца, дзе казаць. Адна справа, там можна смела казаць там вот в эфіры Еўрарадыё, напрыклад, там ці дзе на сустрэчы, а прыйсці да чыноўнікаў і казаць зусім іншае, там можа, ну не зусім можа быць, але іншымі словамі. У мяне тут ёсць адзін эксперт, які прыходзіць Еўрарадыё і кажа там адно, а потым прыязджае на расійскае тэлебачанне і кажа зусім іншае. Таму, можа, таму і не заўважалі, ёсць ж розніца, дзе каму сказаць. І калі сказаў у твар нарэшце, там, Ярмошынай, прычым гэта ўсё паказалі, афіцыйная трансляцыя Цэнтра выбаркама, таму і заўважылі. Не толькі гэтаму, ведаеш, я гартаў каментары пад Тутбаем, ну, пад артыкуламі, там людзі пішуць, шмат людзей, якія пішуць, типа, чаму вы раней пра гэта не пісалі? Пра гэтага чалавека не пісалі, чаму мы пра яго не ведалі? І я разумею, чаму, бо сапраўды на сённяшні дзень, напрыклад, той же самы Тутбай, які з'яўляецца самай знакамітай, ну, як сказаць, папулярнай пляцоўкай інфармацыйнай, яны аддалі перавагу найперш Бабарыку, да, гэта іх проста рэдакцыйная палітыка на сённяшні дзень. Там, да, крыху, там, ну, менш, значна менш, там ёсць там Цапкалы і Ціхановскі. У астатніх проста фактычна нас няма у эфіры Тутбая. І гэта просто, ну, палітычнае рашэнне, як я разумею, рэдакцыі. Яны цалкам маюць на гэта права. Я якраз такі лічу, што гэта права рэдакцыі вырашаць, там, як яны размяркоўваюць свой эфір. Вось. Але я думаю, што гэта таксама вось пытанне проста ведання чалавека. І, ну, я і калі з Качанавай размаўляў, да, я так тое самае казаў напрост, што я думаю, калі я казаў ёй, што я лічу, што вертыкаль не баяздольная, неэфектыўная. Просто, ну, гэта, можа, там не паказвалі па ТВ, але казаў тое самае. І дарэчы, і ў гэтай жа прамове я ж, ведаеш, што у меня ж няма ніколі мэты кагосьці пакрыўдзіць. Нават калі мне, дарэчы, чалавек там можа быць непрыемны, да, у меня мэта ж іншая. У меня мэта выказаць тое, што кажуць людзі, выказаць тое, што лічу я правільным сёння, і выказаць пэўную пазіцыю. І як бы неважна, дзе сустракаюся з камерамі ці без, на расійскім тэлебачанні, дарэчы, таксама быў, да, ці на беларускім, я кажу адно і тое. Я кажу тое, што я лічу правільным там зараз. Святлана Затворніцкая пытаецца, да вас паступалі прапановы ад Цыпкала і Бабарыка, ну ці можа быць ад іх штабоў, аб аб'яднанні? Не. А ад вас ім? Не. Чаму? Ну, па-першае, таму што я толькі ўчора быў зарэгістраваны кандыдатам, да? Па-другое, чаму, я не могу сказаць, чаму там ад іх там паступала ці не паступала. Ведаеш, я зараз думаю, што можа не трэба ўсім аб'ядноўвацца ў адзін штаб. Я думаю, што, можа, конечно, так людзям падабаецца гэты такі прыгожы крок, але калі гэта адзін штаб, то яго значна прасцей зруйнаваць. Ну, гэта адна структура, да? Ты адсякаеш, як кажуць, галаву, і мы зараз бачым, што адбываецца там, дзе гэтай галавы не маці, яна сидзіць у турме. Таму, можа, вось гэтая партызанская тактыка, дзе ёсць розныя групы, якія аб'яднаныя адзінай мэтай, але кожная робіць тое, што зараз яна можа рабіць найлепшым чынам, да, каб дамагчыся гэтай мэты. Можа, гэта просто больш эфектыўная тактыка, больш у нечым хітрая. Але вы размазваеце і так не вельмі тоўсты слой гэтых свайго электарату па розных кампаніях, па розных кандыдатах. Ну, электарат даволі не такі малы, як ты кажаш, гэта найперш. Па-другое, пакуль мы нічога не размазваем, пакуль мы яшчэ не дайшлі да галасавання, пакуль мы запэўніваем беларусаў, што тых, хто хоча абраць новага прэзідэнта і іх большасць, і што сёння яны патрэбны з іх галасамі і з іх салідарнасцю. І чым больш камандаў, чым больш людзей гэта робіць па-рознаму. Бо там Бабарыка можа лепшым, і каманда можа размаўляць з тымі ж самымі хіпстрамі, пра якіх ты сказаў, да? Там, а мы можам размаўляць лепш, напрыклад, з іншымі людзьмі, тым гэта лепей. Вось кожны кандыдат, напрыклад, мае колькі там гадзіну на тэлебачанне. Гэта дзе прамова па паўгадзіны. Чым больш кандыдатаў прамовіць,
тым лепей, бо больш людзей гэта ўбачыць. Я лічу, што гэта добра. Іншая справа пра нейкую каардынацыю. Да, вось, напрыклад, там у нас есть назіранне. Гэта будзе твой адказ заадно на пытанне. Анатолій Мацулевич пытаецца, ці будзе Дмітрыеў аб'ядноўвацца са Святланай Ціханаўскай. Не пры жонцы Дмітрыева будзе сказана. Ну, найперш прывітанне Анатолію ў Польшы. Ён вельмі прыемны чалавек. Я некалькі раз меў магчымасць размаўляць і шчыра перажываю, я разумею, за Беларусь, і дзякую яму за гэта вялікі. Што тычыцца аб'яднання з Ціханаўскай, пабачым, ну, я яшчэ раз скажу, пэўная каардынацыя, пабачым, як Святлана будзе весці кампанію, ну, увогуле, што яна будзе гатовая рабіць. Сёння Святлана змагаецца за свайго мужа і за сваіх дзяцей. Я гэта безмерна паважаю і ў гэтым гатова падтрымліваць усім, чым змагу. І, ў прынцыпе, гэта раблю. Давай, можа быць, крыху зазірнем наперад. Мы бачым, што шмат каго абурылі такія дзеянні таго ж самого цэнтра выбаркама па нерэгістрацыі Бабарыкі і Цыпкалы. Людзей такое, пакуль што яшчэ такі вот накал, і, можа быць, больш злосці, менш злосці падчас гэтых затрыманняў пасля іх. І невядома, будзе гэта па нарастаючай ісці, чым бліжэй да 9 жніўня, ці наадварот гэтае вот закручванне гаек з дапамогай аўтазакаў яно прывядзе да спаду. Тым не менш, як ты лічыш, калі плошча выйсці ці не выйсці? Выйсці ці не выйсці? Да. Для таго, каб вот ўсё ж такі нешта дамагчыся там свайго. Ну, інструментам яна можа стаць на гэтых выбарах? Ну, я думаю, што мы павінны па-іншаму ставіць пытанне. Мы ставіць пытанне павінны, што, безумоўна, людзі, неважна колькі, шмат, не шмат, але людзі выйдуць на вуліцы. І гэта ўжо зразумела проста. І мы павінны зрабіць усё, каб тыя, хто выйшлі, спакойна вярнуліся дамоў, каб гэта было мірна, каб было без правакацыі. Бо плошча можа быць як інструментам, як ты кажаш, ну, просто выказаць сваю нязгоду, але давайте будзем шчырымі, мы цалкам разумеем, што плошча можа быць і месцам, дзе вельмі зручна зрабіць правакацыю, праз якую можа быць все, што заўгодна. І ну, найперш самае жудаснае гэта кроў, а праз гэта зачыненне краіны, да? Я маю на ўвазе ізаляцыя Беларусі, ну і што будзе далей, нікому тут добра не будзе жыць. Таму я лічу, што трэба разумець, людзі выходзяць на вуліцы, людзі гатовыя гэта рабіць, наша адказнасць. І калі я кажу наша, я тут кажу нават разам, як не дзіўна, і ўлады. Яна не можа зняць з сябе гэтую адказнасць. Што яна сёння робіць? Ой, гэта вы вінаваты, як мне сказала Ермошына, да? Вы павінны падзякаваць Ціханаўскаму і каму-то там яшчэ Статкевічу з-за таго, што няма месцаў на агітацыю, бо ну, у Мінску іх няма. Я зараз заўтра буду рабіць такую акцыю пра гэта, там у пруду, да, буду агітаваць, каб паказаць, што сёння адбываецца з месцамі для агітацыі. Але агулам яны як бы заўсёды здымаюць гэтую адказнасць сабе. Яны кажуць, мы моцная дзяржава, прыходзіць каранавірус, яны кажуць, мы ні пры чым. Яны кажуць, мы моцная ўлада, прыходзяць эканамічныя праблемы нам, яны кажуць, разбірайцеся самі, з'язджайце. Яны кажуць, мы моцная ўлада, выходзяць студэнты на вуліцы, яны не могуць проста забяспечыць мір і спакой і парадак. Да? І кажуць, ой, гэта там, не ведаю, страшны загавар. Таму я лічу, што за мір і спакой падчас мірных пратэстаў, калі людзі сапраўды мірныя, да? Таму нельга ўсе гэтыя бойкі, гэта ўсё не павінна быць. Улада найперш нясе адказнасць за тое, каб гэта проста прайшло мірна, спакойна, людзі выйшлі і сышлі. А лідары, якія да гэтага прызываюць зараз, ці, можа, будуць прызываць, яны павінны таксама разумець, што яны робяць. І калі ты ўжо прызываеш, то найперш скажы, якім чынам ты будзеш забяспечваць бяспеку тых, хто выйдзе. І ну, просто таксама гэтым людзям патлумач, што яны могуць зрабіць, каб забяспечыць сабе бяспеку. Просто бездумныя прызывы, типа, вось мы тут паскардзіліся, выходзьце ўсе, куды выходзьце, чаму выходзьце, як выходзьце, што рабіць. Мне падаецца, што гэта можа, ну просто гэта могуць скарыстацца тыя сілы, якім ці хочацца просто тут усё зачыніць і трымаць нас усіх як в турме,
ці ўвогуле не патрэбна ніякая Беларусь. Вось. Такім чынам ты супраць плошчы. Такім чынам я лічу, што я не буду казаць тут за супраць, я скажу, што я лічу, што да плошчы нас яшчэ вельмі шмат магчымасцяў, каб дамагчыся сумленных выбараў і дамагчыся сумленнага падліку галасоў. І гэта зараз найпершае пытанне. Давайте не вырашаць пытанні, якія яшчэ вось там. Але з іншага боку, я яшчэ раз кажу, я лічу, людзі маюць права на мірны пратэст, і адказнасць за бяспеку ляжыць найперш на гэтых людзей, найперш на ўладзе, нават калі яны ёй там не падабаюцца, ці там што яны кажуць, ці там што яны думаюць, не так гэта важна. Ці дапускаеш ты такі момант, што, скажем, да, вот зараз карыстаешся магчымасцямі выбарчай кампаніі, правядзення агітацыі, гэтак далей, данесці з законнымі сродкамі сваю думку, сваю пазіцыю, але што, скажем, 8 жніўня ты кажаш, я ўсім скарыстаўся, далей не мае сэнсу, я здымаюся з выбараў. І што далей адбываецца? Хорошо. Што далей адбываецца? Ты не здымаешся 8, 9 людзі прыходзяць галасаваць, Дмітрыеў атрымлівае свае там па падліках цэнтра выбаркама 0,2%, і тут што далей? То есть вот выбар такі разглядаецца, што для мяне будзе лепей? Горда з паднятай галавой сысці 8 і сказаць, у вашым фарсе я далей не удзельнічаю. Ці потым сказаць, да, там, вот, яны, конечно, падманулі, 0,2%, але ж, што рабіць? Мне падаецца, што ты мяне не чуеш, і гэта кепска. Я лічу, што у нас ёсць магчымасць даведацца гэтым разам зусім іншыя вынікі галасавання. Я патлумачу гэта зараз крыху тэхнічная інфармацыя, я прашу прабачэння гэта. Але вы павінны разумець, як вядзецца падлік галасоў. Калі камісія лічыць галасы, яна лічыць асобна урны датэрміновага галасавання, урны вынасныя і урну асноўнага дня. Як бы мы ні назіралі, хаця гэта важна, бо мы будзем фіксаваць яўку, урны датэрміновага галасавання і галасавання на даму мы кантраляваць не можам. Фактычна гэта вельмі складана. Але вось урну асноўнага дня вы бачыце з першай хвіліны, як адчыніўся участак, да апошняй хвіліны. Да? І калі вы будете сапраўды пільна сачыць, там, каб каруселі прысякаць і ўсё астатняе, каб не было гэтых масавых кідаў, як мы бачылі, да, калі там з гэтых пачак бюлетэняў кідаюць, то менавіта гэтыя лічбы могуць паказаць, бо гэта можа быць так, што Лукашенко атрымаў 85% у урне датэрміновага галасавання і зусім іншую лічбу ў асноўным дне. І гэта мяняе цалкам сітуацыю. Больш за тое, у нас ёсць розныя крокі, захады і план, каб таксама, я б так казаў, заахвочваць тых, хто лічыць галасы, рабіць гэта сумленна. Не буду зараз казаць усё, але мы будзем пакрокава да гэтага ісці. Таму я яшчэ раз вяртаю на галоўнае. Зараз трэба дамагацца сумленнага падліку галасоў. І у нас ёсць на гэтыя сілы, калі людзі нас падтрымаюць. І мне падаецца, што гэта важна. І вось, калі мы гэтага даможамся, то ёсць сэнс заставацца ў бюлетні, да, бо каб паказаць, нам патрэбны сумленны выбары, каб і датэрміновае галасаванне было шчырым, там надомнае. Вось. Другая тэма. Я скажу табе, чамусьці у нашым асяродку падаецца вельмі прыгожым хлопнуць дверью. Падаецца, што гэта і ёсць самы сапраўдны крок. Вот хлопнуць дверью перед носам улады. Але на тым баку застаецца ўлада, якая цалкам кантралюе наша жыццё, нашы падаткі, якая жыве для сябе, і краіна пабудавана выключна для чыноўнікаў. І мы, канешне, прыгожа захлопваем дзвер, але мы знікаем з гэтага. А я хачу, каб мы заставаліся, каб мы дамагаліся, што краіна павінна быць пабудавана для жыцця людзей. І ў гэтым сэнсе я буду глядзець, што адбываецца. І для мяне важен непрыгожы жэст. Яго я магу зрабіць і зараз, і пасля. Для мяне важна тут сумленны падлік галасоў
і паказаць, што в большасць беларусаў хоча новага прэзідэнта. Гэта важна сёння. Ну, я цябе чую выдатна, і я таксама за сумленны падлік галасоў, але мы па папярэдніх выбарах выдатна ведаем, як назіральнікі кажуць, што па нашых падліках прыйшло вот столько людзей, а па акту, па протаколу, якую дае камісія, прыйшло вот столько і прагаласавала вот столько, і нічога не дакажаш. Дміцер, ты правы, акрамя аднога моманту, якога раней не было. Мы ніколі раней у Беларусі не мелі масавае назіранне. Ніколі. Гэта заўсёды была пэўная выбарка. Да, там апазіцыя плюс праваабаронцы назіралі там 10% у лепшым выпадку участкаў, як бы, ну і просто праз гэта разумелі, як галасы распадзяляюцца. Гэта той момант, дзе масавасць назірання, а я яшчэ раз кажу, гэта 6 тысяч участкаў, нам патрэбна там, да, мінімум 12 тысяч чалавек, лепш 18, якія могуць прабыць тыдзень на участку. Гэта мяняе якасна. Тут масавасць, як бы колькасць, да, мяняе якасць і пераходзіць у якасць. І можа быць просто цалкам іншая сітуацыя, якую ні ты, ні я зараз уявіць сабе просто не можам. Мы гэтага ніколі не бачылі. То, як мы з табой ніколі не бачылі велізарных чэргаў да пікетаў. Да? Гэта новая якасць сітуацыі. Вось тут тое самае. І мне падаецца, што пакуль трэба змагацца за гэта, а не вырашаць пытанні, як бы мы ўжо прайгралі, і давайте думаць, што мы будзем рабіць пасля. Тым не менш, Сергей Медведзеў пытаецца, ну, на першую частку яго пытання мы адказалі, ён піша, можа, трэба рыхтавацца, лічыць галасы, трэба, кажа Андрэй Дмітрыеў, і як быць пасля абвяшчэння вынікаў. Ці тут мухі. Это не мухи, это андроиды, товарищи майора. Шпіёны. І што там, як быць? Пасля абвяшчэння вынікаў галасавання. Вот чалавек уже рыхтуецца, пытаецца твайго меркавання, што яму рабіць? Мы скажам, што рабіць, не зараз, але скажам, але я нагадаю, што гэтым разам вынікі мы даведаемся 10-го, і гэта важна, гэта мяняе пэўным чынам сцэнары, вось, але я адно скажу, не заставайцеся ў баку, не згаджайцеся, калі вы бачыце, што вам хлусяць, калі вы бачыце, што вас ігнаруюць і вас зневажаюць. Як гэта зрабіць? Давайте, па-першае, разам думаць, бо, ведаеце, ведь часам, ну вот паглядзіце, часам пэўныя рэчы прыходзяць вельмі знянацку. Ну, вось калі пачалі затрымліваць людзей, да, на вуліцы, я лічу, што самая класная акцыя, якую калі бачыў, гэтак людзі пачалі тэлефанаваць в міліцыю і казаць, як мне праехаць на працу, каб мяне не затрымалі, да, ці там ёсць зніжкі ў ЦУМе, і што мне рабіць, там чарга стаіць, там па дываны, да, як бы за зніжкай, як бы, а мяне могуць затрымаць. Гэта ж насамрэч таксама, давайте будзем шырмы, гэта грамадскі ціск, да, на міліцыю. І яны там, конечно, могуць сказаць, ой, што вы такое говорите, там яны кажуць, да, там, но яны разумеюць, і паміж сабой яны пасля пра гэта размаўляюць. Таму давайте разам шукаць, калі Сергей Медведзеў, да, калі Сергей, у вас ёсць ідэі, пішыце. Пішыце, я, як бы, одна голова добра, а 18 тысяч головаў значна лепш. Давайте придумляць розныя моманты, як мы можам выказаць і паказаць нашу нязгоду у выніку, калі выбары будуць сфальсіфікаваныя. Я ўпэўнены, што мы прыдумаем вельмі шмат класных рэчаў, пры гэтым, якія не будуць весці да вашых арыштаў, ці, ну, будуць і бяспечны, але і вельмі паказальны. Я уже чуў ад цябе пра тое, што не варта шукаць, хто тут спойлер, хто не спойлер на гэтых выбарах, хто там рука Масквы, хто не рука Масквы, але вось гэта галасаванне, любы альбо не ён, наколькі яно ўсё ж такі выйсце з сітуацыі, вот, і што мы атрымаем па выніку, калі любы альбо абы не ён? Прыгадваюцца выбары 94-го года, калі галасавалі любы або Нікебіч. Так. Гэта, безумоўна, вельмі дрэнная сітуацыя, якую нас прывёў Лукашенко. Бо ў нармальнай сітуацыі, калі Беларусь была нармальна развівацца палітычнай краінай, так, то людзі б казалі, там, мне падабаецца больш гэты, бо яны, па-першае, ведалі розных палітыкаў, бачылі іх праграмныя пазіцыі, да, камусьці падабаюцца больш тыя, хто выступае за сацыяльную дзяржаву, камусьці больш падабаецца там ліберальна, як той самы Бабарыка, напрыклад, да. Што тычыцца увогуле поглядаў, тут таксама гэтым разам ведь і дзяржава зрабіла сваю працу. Вот я думаю, што я б шмат у чым спрачаўся, напрыклад, з Бабарыкам. Калі б вось ён быў на волі, да, і просто быў як кандыдат. Бо ёсць пэўныя рэчы, з якімі у нас не супадаюць пазіцыі. Але як толькі людзей саджаюць за кратамі, становіцца ўсё роўна. Што яны думаюць пра село,
што яны думаюць пра эканоміку і чые там да куды рукі тарчаць. Трэба іх вытащыць, бо яны за палітыку сядзяць за кратамі. Трэба іх сюды вытащыць в палітыку, і тады можна спрачацца. Таму да, гэта небяспечнае галасаванне, і таму я, дарэчы, у сваёй праграме кажу, мой першы пункт правесці нармальныя выбары. Правесці нармальныя выбары. Ужо там, да, пасля, каб усе маглі пабачыць розных кандыдатаў, пабачыць ужо іх пазіцыі, пабачыць, што яны кажуць, што яны робяць, і ўжо тады сумленна галасаваць. І тады я згодны, я думаю, што не будзе так, як сёння, да, за ўсіх супраць аднаго. Нет, трэба будзе абіраць таго, там, чыё бачанне Беларусі супадае, ну, з тваімі інтарэсамі. На жаль, пакуль што іншая сітуацыя. Мы змагаемся проста за сам факт, каб беларусаў не прыніжалі ні каронавірусам, ні гнілой вадой, ні хамствам з боку чыноўнікаў, нічым, а каб іх паважалі. Мы за гэта сёння змагаемся. Ну і на завяршэнне. Апошняе пытанне такое міжнароднае, можа быць. Як працяг гэтага пытання, шмат кажуць пра тое, што невядома, чым скончыцца пасля выбараў, што будзе датычна ціску з усходу. Што нібыта ўжо зараз ідуць перамовы па падпісанні гэтай 31-й дарожнай мапы, што на Лукашэнку ціснуць і падтрымка яму будзе толькі калі ён пойдзе на гэтую саступку. А што прыйдзе новы прэзідэнт, калі там Бабарыка, той, якому прыпісваюць там крылы Масквы за спіной, ці Дмітрыеў, якога таксама у прарасійскасці нейкай падазраюць, што яны таксама пад ціскам Масквы здадуць незалежнасць, здадуць краіну. Якім табе бачыцца? Ці бачыш ты гэтую пагрозу і якім табе бачыцца выйсце ў тым выпадку, калі ўсё ж такі гэтая пагроза, яна ужо будзе навідавоку перад намі, што да, сапраўды, гэты здае, падпісвае карту, ці гэтыя гатовыя там пайсці на саступкі? Я лічу, што пагроза ёсць, і яна будзе толькі падвышацца пасля выбараў, неважна, хто стане прэзідэнтам, але калі стане Лукашенко, яна будзе значна больш, чым калі стане новы прэзідэнт. Бо ў новага прэзідэнта будзе значна шырэйшы проста манёвр дзеянняў, і там слову, які ён можа сказаць Пуціну. Да? Безумоўна, за нашу незалежнасць яе трэба адстойваць. Ні пра якія 31-й карты справа і разгаворка не павінна ісці, і неважна, хто зноў прэзідэнт Лукашенко ці не, нам не патрэбна паглыбленая інтэграцыя, нам патрэбна будаванне нармальных сяброўскіх стасункаў з Расіяй. Калі мы будзем бачыць, што неважна хто, неважна якім чынам там, да, абраны прэзідэнт збіраецца ехаць і сапраўды ўжо там, да, не праз там нейкія фейкі ці расійскія каналы всякія збрасываецца дэзінфармацыя, а вось нам пакажуць, вось падпісваецца, да, і гэта капітуляцыя незалежнасці. Ну, я не бачу іншага выйсця, каб выходзіць і змагацца за незалежнасць. Зараз гэтага пакуль няма. Да? Давайте таксама не гнаць наперад, да? Не развіваць істэрку. Зараз мы бачым ціск. Я лічу, што адказам на гэты ціск найлепшым для сённяшняга дня павінна быць сумленныя выбары, абранне новага прэзідэнта, да? І аб'яднанне беларусаў з розных бакоў. Вось не шукаць ворагаў унутры. Гэтым сёння можа карыстацца любы вораг. Неважна, дзе ён знаходзіцца, на захадзе, на ўсходзе, любы вораг. Гэтым заўсёды карыстаюцца знешнія сілы. Сапраўды аб'ядноўвацца, сказаць, слухайце, вы, можа, там за Лукашэнку, але давайте хаця б глеба незалежнасці будзе па-сапраўднаму адзіна. Не так, як сёння. Незалежнасць, калі ты за Лукашэнку, ты за незалежнасць. Да? Калі ты супраць Лукашэнкі, то ты ўжо раптам не за незалежнасць. Нет. Я супраць Лукашэнкі, але я за незалежнасць Беларусі. Я разумею, што ёсць людзі, якія за Лукашэнку, але я разумею і веру, што яны за незалежнасць Беларусі. І давайте мы у гэтым увогуле не спрачацца, якраз такі мець гэта як адзіную глебу. Лічу, што гэта будзе значна карысней, чым пастаянна казаць «моя краіна», «ваша краіна». У нас адна краіна. Нема сваёй краіны или там тваёй краіны. Да? У нас мы в адной лодцы, як кажуць. Да, у нас одна краіна і іншай краіны у нас для вас няма. Я б хацеў скарыстацца магчымасцю твайго сённяшняга эфіру і запрасіць. Я разумею, што там туды казаць, да? Я разумею, што тэмаў шмат, пытанняў шмат,
і таксама разумею жаданне выказвацца і паказваць, што мы ёсць. Таму я запрашаю вас у пятніцу у 6 вечары на мой пікет, на сустрэчу са мной у парк дружбы народа. Прыходзьце, кажыце праўду пра то, як вы жывеце, давайте разам пакажам, што мы хочам сумленных выбараў, мы хочам нармальны, мірным чынам абраць новага прэзідэнта, і мы за тое, каб у Беларусі не было палезняволеных. Парк дружбы народаў, 6 гадзін увечары, калі ласка, запрашаю вас. Ну, і я праанансую, заўтра, чацверг, 16 ліпеня, о 19 гадзіне у праграме «Пытаннічкі» прадстаўнік штаба Бабарыка, прадстаўніца штаба Бабарыкі Марыя Калеснікава будзе адказваць на нашы і вашыя пытанні. Дзякуй вялікі. А сёння у нас у праграме быў Андрэй Дзмітрыеў, кандыдат у прэзідэнты, лідар кампаніі «Гавары праўду». Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.